Зараз я знаходжуся ў аграгарадку селішча, што у Вілейскім раёне. Трымаю свой шлях у невялікім велападарожжы з горада Маладэч на Мінскай вобласці. Планую пакатацца, але не буду загадваць, наколькі хопіць маіх сіл, поэтому буду трымаць вас у курсе. Вось я, шановнае гаспадарства, знаходжуся ў вёсцы Латыгаль, што ў Вілейскім раёне Мінскай вобласці. Перад вашымі вачыма помнік архітэктуры 18 стагоддзя. Вось, калі ласка, паназірайце. А тут мы бачым невялікі абеліск пратэерэя Бекарэвіча Віктара Васильевича, 1915-2002 годы жыцця. У гады Вялікай Айчыннай вайны, акрамя службы во славу Божию, на блага святой праваслаўнай царквы і раді спасення бліжніх, яўляўся звязным партызанскага руху. Слава героям бессмяротна. Вось, калі ласка. А мы едем далей. Сзади от мяне наш беларускі комбайн Гомсельмаш GS-12. Хочу выказаць вялікую падзяку нашим беларускім хлебаробам за тое, што у нас вясковых гаражан кожны дзень, у якую б ты краму не пайшоў, на прылаўках ёсць свежие булки, духмяные батоны и такі смачны хлеб. Вось яно сапраўднае беларускае жыццё. Не там, нідзе, не ў гарадах, дзе народ усягды заўжды спяшаецца некуды. Невядома чаму, невядома за чым гоніцца. Мы сапраўды ўсяды гонімся за нейкімі вялікімі палучкамі, за нейкімі пакупкамі, вось за такім несапраўдным шчасцем. Але вось, сябры, глядзіце, якое надо мной блакітнае неба, якія воблакі бялёсыя, нібыта авечкі. І пшаніца. Гэта вышэйшы сорт мукі, які мы будзем ужываць узімку. Усім дзякую, накіроўваемся далей. Вось яны, шановныя беларусы, гэта нашы залатавалютныя рэзервы. І я кажу не пра кагосьці там, а пра нашых камбайнёраў, мужикоў, якія працуюць з 6 гадзін ранку і до 22, до 23 часоў 00. Я гэта кажу не зра, таму што мне пашанцавала 1 год з маім бацькам у 2011 годзе папрацаваць на уборцы збожжа. Труд гэта вельмі складаны, але ён даволі цікавы. Я гэта вам магу сказаць не проста так, таму што ведаю, працаваў. Вось яны нашы прыгожыя камбайны Гомсельмаш, якія вырабляюць у горадзе Гомеля на нашым беларускім заводзе. Вось гэтыя людзі зарабляюць, я бы сказаў, невялікія грошы, зусім невялікія грошы, але яны працуюць настолькі самааддана, што калі ты бачыш іхнюю працу, то па кожы прабягаюць нявольна мурашкі ад гэтай прыгажосці, ад гэтага вось такога прыемнага віду, які я назіраю цяпер. Вось яны нашы мужики, вось за ўсё ім вялікі дзякуй. Мужики, вы мяне не чуеце, але вам за ўсё вялікі дзякуй за тое, што вы робіце, за ваш цяжкі труд. А я накіроўваюся далей. Наперадзе ў мяне вёска Вязань. А там я
Показываю вам вельмі неблагую кукурузу, якая ў гэтым годзе 2026 урадзіла. Поэтому, сябры, шануем тое, што ў нас ёсць. Вось гэта неба, вось гэтыя воблакі, вось усё эту прыгажосць. І хай мы жывём не вельмі багата, ні ў якой там Швейцарыі, але я там ніколі не быў. Але скажу я вам на 100%, што ў нас вельмі прыгожая прырода і нічым не хужэй, чым дзесьці там за кордоном. Накіроўваемся далей. Так, шановне гаспадарства, вось Вязань. Вязань, зараз я на мосту. Водоемы. Сзади от меня назирается водоем. Поэтому рухаемся далей.